Добрый дзень усім аматарам беларускага футбола. Бяроза рыхтуецца. Команды настроиваются на гульню, и будем мы хутенько звяртацца да гэтай самай гульні. Уршы Івацевіч, яшчэ адзін прадстаўнік брэсцкай вобласці, узняўся ў першую лігу. Што тычыцца Крэчата, то каманда менавіта пад гэтай назвай ніколі вышэй за другую лігу не ўздымалася. Удар по воротах от Данила Цыка. Максим Худко мяч упэўнена ў руки забірае. Давыскіба. Медведев аддае на Цыка. Данил Цык пробівае гэта 1-0. Магло быць, але становішча па-за гульнёй фіксуе яго выбор. Подача. Удар по воротах. Закатывается мяч. И Данил Цык асістуе свайму мазырскаму сябру Данилу Прудніку. Гэта 1-0. Гэта Данил Пруднік. Дарэчы, чалавек, які калісьці гуляў у вышэйшай лізе у аснове мазырскай славіі. Данил Пруднік, цэнтр Бярозаўскага района. 27 тысяч, амаль 28 насельніцтва Бярозы. Но у нас тым часам атака, які удар по воротах. Але Скрипник падбірае. Зноў жа Скрипник, Давыскіба. Каліноўскі на Кудзінова. Кудзінаў змяшчаецца, прабівае па дзявятцы, але там Максим Худко. Каліноўскі не праходзіць суперніка, але ж з мячом сустракаецца, пятачкай скідае. І вось бярозаўцы перарываюць гэтую атаку, але ж зноў жа Кудзінаў. І вось удар по воротах, і гэта 2-0. Астравец напрыканцы першага тайма намаганнямі Артёма Ганжурова узмацняе свой перавес. 2-0 у нас. І зноў жа дэбютант у плане галоў. Што? Дыктар сказаў, што прозвішча Жарнасек. Отдай передачу на Ганчарка. Ганчарк пяткой на Калиновского. Перевод на Кудинова. Есть открытый Саченко. И он мяч отрымливает. Саченко прострел. Удар по воротах. И залетает мяч от Кирилла Ганчарика. Тито там от футболиста Крэчата. Леш апошніх, хто за страўца кранаўся. Гэта Кирилл Ганчарик. 3-0 у нас на карысць. Господа, на карысць гостей. Астравец уже забивал в первом тайме. Удар по воротах, але вышэй за браму пробівае Ганчарик. У Астравца, дарэчы, такі больш атакуючы цэнтр поля стаў. Каліноўскі на Ганчарика, той пропускае на Кудзінова. Кудзінаў пробівае, гэта 4-0. Гэта Ягор Кудзінаў. Ягор Кудзінаў свой дэбютны гол забівае у афіцыйных матчах. Забівае трэці у Шчучыне. У нас Якімович пробівае хитро, і Пруднік на дабіванні. Не сустракаўся з беларускім футболам. Апошні яго заход у першую лігу быў зашмяны. Кудзінаў аддаў перадачу на Каліноўскага. Той зноў жа скінуў на Ягора. Каліноўскі пробівае. Той далей на Давідовіча. Давідовіч. Перавод на Ганчарика. Ганчарик, удар по воротах вышэй. Пераможца лігі канферэнцый. Удар ад Ганчарика са штрафнога вышэй за браму. Катляроў. Па-за заявкай Максим Бойченко. Па-за заявкай Іван Мокшин. У нас удар здалёк. Ліг, бо ёсць у нас пары складзеныя менавіта з каманд трэцяга памоц дывізіёна вызначацца з супернікамі на наступную стадыю, дзе да іх у госці прыедуць прадстаўнікі эліты. У нас момант, удар по воротах. Ну і гэта Аргентына-Ямайка. Гэта 5-0. Гэта Мікіта Якімович прабіў, прычым так паздзекваючыся з галкіпера моцна у раён рук. Максим Худко мяч не зафіксаваў. Забіць, перамагчы. Вось такі у нас розыгрыш. Міхей каціць і забівае Ягор Міхей. Ці то там будзе аўтагол запісаны, але пакуль што віншуем Ягора Міхея. Яшчэ адзін гол, 6-0 у нас. Выйшаў з акадэміі
насамрэч не астравецкай. У нас яшчэ адзін момант узнікае, і Максім хутко забірае мяч у рукі. Клуб толькі вось у гэтую міжсезонне пераехаў да сябе ў Астравец, заснаваў сваю школу Александр Федосенко, і вось так паздзекваючыся аддаў перадачу на Мікіту Якімовіча. Якімовіч замыкнуў і зрабіў лік 7-0. Трэба паглядзець гісторыю кубкавую. Крэчат з розніцай у 7 мячоў прайграваў МЛ Віцебскі. Дмітрый Меркулаў летні 3-4. 25-26 кубак Астравец. Спачатку перамагае Газавік 6-0, потым саступае Слуцку 0-3. В ліках арбітры могуць і не дадаваць, нават калі былі варыянты. Разганяецца атака. І вось выхад Астраўца летні сам-насам. Не даходзіць перадача да Ганчара. Да Давідовіча мяч дайшоў. Подача, не доходит мяч до Меркулова, доходит до Михея, прострел! И от кого там пайшоў мяч? Здаецца, ці то от Мікіты Якімовіча, ці от кагосьці з футбалістаў Крэчата. Яшчэ адзін аут на карысць Астраўца, але нават не пададуць яго астраўчане. Но пакуль да пабачэння і да сустрэчы на беларускім футболе.